Сёння прыйшла трывога. Яна не пыталася дазволу, не стукала ў дзверы, проста села побач на канапу, пакуль я піла каву. Такая ліпкая, халодная, як мокры снег, які забіваецца пад каўнер. Але я бачу, вось яна, а вось я. Яна прыйшла і прынесла цэлую торбу мітуслівых думак пра тое, што я не паспею, што я не справілася, што заўтра будзе неяк не так. Яна раскладвае гэтыя думкі перада мною, як гандляр на рынку свае тавары. А я проста гляджу. Трывога тут. Яна займае месца ў пакоі. З ёй цяжка дыхаць на поўную. Яна робіць рукі крыху ватнымі, але яна гэта не я. Яна гэта няпрошаны, непрыемны, нудны госць, які заўсёды адыходзіць, калі прыходзіць ноч. Сёння я дазваляю ёй проста быць. Не выганяю, не тлумачу, чаму яна памыляецца. Проста кажу: прыйшла? Добра, сядзі, пакуль не надакучыць.